Евангелле паводле Лукі. Двое з вучняў Езуса ў той жа дзень ішлі ў вёску, якая знаходзілася ў 60 стадыях ад Ерузалема і якая называлася Эмаус. Яны размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. А калі размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся ды ішоў разам з імі. Аднак вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. А ён сказаў ім: « Пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою? І яны спыніліся, поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Кляоп сказаў яму: « Ты адзін з тых, хто прыйшоў у Ерузалем, і не ведаеш, што там сталася ў гэтыя дні? Ён спытаў іх: « Што? Яны сказалі яму: « Тое, што сталася з Езусам з Назарета, які быў прарокам, магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам. Як першасвятары і кіраўнікі нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжавалі, а мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраэль. Цяпер жа пасля ўсяго гэтага мінае ўжо трэці дзень, як гэта сталася. Але і некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвідку каля магілы і не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім і паведамілі, што ён жывы. Некаторыя з нашых пайшлі да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады ён сказаў ім: « О неразумныя і марудныя сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу? І, пачаўшы ад Майсея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім Пісанні датычыла яго. Калі наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі, ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей, але яны настойвалі, кажучы: « Застанься з намі, бо ўжо вечарэе і дзень мінае. І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі быў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў, паламаў і даў ім. Тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго. Але ён стаўся нябачным для іх. Яны сказалі адзін аднаму: « Ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам Пісанне? І ў тую самую гадзіну яны ўсталі, вярнуліся ў Ерузалем і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: « Пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сымону. Яны таксама расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго у ламанні хлеба.